Раздзел пашанавання. Частка другая. Лінуў у чаркі аж расплёскаў. Душа пайшла праз берагі. Давайте вып'ем за знаёмства. Так, мы з вами, без чаргі. Напэўна, быў у гэтым жэсце і неўсвядомлены разлік. Усё з'яснілася нарэшце. Далёкай смуты прывід знік. Хай бачыць Аля, як свабодна ён пачуваецца пры ёй. Іх маю вечнасць беззваротна, плынь часу знесла быстрынёй. Альжбета ж Францаўна умлела. Мар'яна чокаецца з ім, і нават неяк вельмі смела яму усміхаецца пры тым. Ну, гэта ўжо, дачка, занадта. Нягожа так у грамадзе. Пасля за ўсё адказвай, матка, бо на мяне ж усё ў спадзе. Але і Сцяпан, аж дзіўна проста, нашто ён гэтак? Сам наліў для нечарговага бач тоста. Зашмат ёй чэсці адваліў. Ну, пазнаёміўся і добра. Ці то ўжо гэткі значны факт, каб нават чокацца асобна. Хоць кампазітар, а дзівак. Так гаварыла, разважала Альжбета Францаўна з сабой, і сэрца здрадна задрыжала, дало трывожны перабой. Тут дзядзька лёгся па пасудзе ударыў зноў. Прашу наліць, Мікіта Зміцеравіч будзе ў гонар маці гаварыць. Мікіта вычакаў хвіліну, пакуль заціху лёгся шум, устаў паважна, нос закінуў, як перад люстрам харашун. Что ж, если просить председатель, ці извиняюсь, тамада, каб я сказал, что к этой дате, то я должен ответить «да». Дык вот, у нашей юбилярки есть много качеств таких, что был бы грех не выпить чарки, не ушановать почетом их. А первым качеством закона считаю я без лишних слов, что хоть и в возрасте преклонным, она не знает докторов. Другое качество по праву отметим также мы сполна, что потрудилась на славу за жизнь працовную она. А третьим качеством гордиться наиболее надо, что удова взрастила нас, как говорится, и в жизнь путевку нам дала. У ту в ужасную разруху благодаря и вопреки она не пала силой духу, пускала нас, как птиц с руки. Тут вышла пауза малая, и дьявол Венька не стрывал. А что бабуся золотая и внуков любить, не сказал. Микита сгроб сурветку в пальцы, махнул рукою, як ластом. А вы меня не поправляйте, равнул на Веньку через стол. Я лучше знаю, что бабуся, и все я знаю, что к чему. А если в чем я обшибуся, меня поправить есть кому. Наліўся чырванню, засопся и сел, забывшийся на тост. Ишь, поправлять меня знайшоўся. Сходи, поправь телять и хвост. Застолля зразу анямела, уткнула в скатерку носы, а потым тихо и нясмеласям там узниклі галасы. Яно подумавши, конечно, перебивать других не варт. Хотел потешно, вышло грешно. Дык ён жа, мабыць, гэта ў жарт. Сцяпан глядзеў на край кілішка, было ад сораму хоць плач. Ну і Мікішка, хоць маму уважыў бы таўкач. Няёмка зняў пляменнік Зосін, нібыта ў бочку грымнуў бас. Мікіта Зміцеравіч, просім не сердаваць і кончыць сказ. Тады і Тамашу скінуў вочы, адчуў сябе гаспадаром. Ты трэцім качествам закончыў, кажы далей, ды і кульнём. А просім, раптам госці сыпнулі хорам дружна ў лад. Мікіта й сам уцяміў штосьці і адарваў ад крэсла зад. Устаў, узяў у пальцы чарку, хвіліну важна помаўчаў і ў тым жа тоне так жа ярка сказ прапановай увянчаў. И так, за здравие мамаши и за дальнейший, значит, рост производительности нашей я предлагаю выпить тост. Кульнуў, кілішачак на сподак паставіў, смачна крактануў і пад грунтоўны падбародак сурветку рогам падаткнуў.
Яму папляскалі актыўна з надбаўкай яўнай, з каптуром, каб гэтым самым калектыўна кампенсаваць маральны ўрон. Вінцусь нагнуўся да суседкі, шапнуў: «Во злосны, як шашок, а знаеш ты, чаму ён гэткі? Што сэрца блізка ад кішок». Прайшла няёмкасці хвіліна, і зноў застолле ажыло. Забразгатала, зазваніла, загаманіла, загуло. Запрацавалі безадмоўна відэльцы, лыжкі і нажы. О, гэта ўсмажана цудоўна, не закусь, свята для душы. Пакласці вам? А што за закусь? Я й сам не ведаю, даль Бог, але ручаюся за якасць, прыцмокнуў смачна крутарог. Хоць закрычы кухарцы брава, якія скапкі, а кулеш. Ну, смаката, з такою стравай рашпіль нават праглынеш. Пасля свянцоных грам дырэктар закускам ганьбы не даваў. З прыцмокам, з воклічам і з крэктам без перадухі трамбаваў. Свой грэх застольны добра з'есці, умяць мяснога лішні фунт ён знаў, таму любіў падвесці пад гэту слабасць пэўны грунт. З пары, як стрыглі, мы калося, ды борщ варылі з лебяды. На ўсё жыццё ў нас засталося нераўнадуша да яды. Псіхалагічна беднасць тая, якой душу гняло, штодзень нас і дасюль не адпускае, і пераследуе як цень. Таму і дзябёлыя мы целамі трацім форму, трацім спрыт, што пакаленне наша ў цэлым не знае скарг на апетыт. Ну як? Давайце ваш відэлец, яшчэ кусочак пакладу. Між тым Вінцусь, аматар цвеліць, у крыўдзе быў на грамаду. Прывыкшы ў рошкі з сваякамі, ён тут жа вытыркнуўся ўвесь. Народ кускі бярэ рукамі, народ відальцамі не есць. Вячорка, цэнячы дасціпнасць, з усмешкай рэпліку прыняў. Сапраўдны гумрек гасціннасць, у ім асновай дабрыня. А для Мікіты швагра ў досі быў толькі выпад і падвох. Ты б у сябе, сабраўшы госці, агітаваць за гэта мог. Ды што для Вінькі злосць Мікіты, што новы хвораст для агню. Асабліва ён падпіты любіў пацвеліваць радню. Таму, як раптам ненаўмысна кілішак з тоненькай нагой Мікіта ў пальцах пераціснуў, Вінцусь пальнуў туды чаргой. Крышталем цёмнасць даканалі, між іншым, мілыя мае. Народ куляе стаканамі, народ кілішкамі не п'е. Дарэчы, трэба тут зазначыць, ён меў адменны зрок і слых. Усіх ён чуў, усіх ён бачыў, і тут, як тут, браў слова ў міг. Хоць апетытам не капрызным быў прыкаваны да стала, сваім абсурдным афарызмам ураз любога даставаў. І так у гутарку ўключаўся, такі даваў ёй паварот, што ўжо крыху бянтэжыў часам не толькі швагра, а і народ.